Яшчэ раз усім прывітанне сябры. Мяне па-ранейшаму завуць Маша Калеснікава. Гэта жывы эфір Еўрарадыё і наш наступны госць палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Вітаю, Александр. Добрый день, Маша, вітаю. Тэма у нас сёння шмат. І пачнем мы, відаць, з той, якую мы не абмяркоўвалі ў мінулым эфіры, то бок перамір'е паміж Ізраілем і Іранам. Давайте з гэтага пачнем. Вельмі хутка змяняецца сітуацыя. То бок учора яшчэ Іран абстрэльваў амерыканскія базы ў краінах Блізкага ўсходу. Трамп чамусьці быў гэтаму рады, казаў, што слабыя ўдары, Тэгеран папярэдзіў усіх, так што вось выпусцілі пар, цяпер пачнуцца перамовы, а потым Трамп ужо заявіў хутка, што уласна бакі дамовіліся аб спыненні агню. Ці гатовыя сапраўды бакі знізіць вось гэтую напружанасць, так, і ці сапраўды, уступіўшы ў гэты канфлікт, ЗША і пайшоўшы на рызыкі, так, гэтыя рызыкі апраўдаліся? Я б сказаў, што гэта пакуль ўсё ж таки не перамір'е, гэта спыненне агню, а што будзе далей, сёння спынілі, а што будзе заўтра, хто яго ведае, тым больш, што мы нават сёння бачылі, што яно досыць хісткае. Былі ўдары з боку Ірана, быў адказ з боку Ізраіля, досыць мяккі, зусім мяккі адказ, бо Трамп папрасіў зрабіць адказ менавіта такім. Запланаваны адказ Ізраіля быў куды больш жорсткім, чым гэта у выніку адбылося. Ну і зноў жа, гэта яшчэ раз паказала, што сітуацыя досыць хісткая і праз кожны крок усё можа змяніцца ў якім заўгодна напрамку. Таму і рэакцыя Трампа была вельмі нервовая, калі ён пабачыў, што і з боку Ірана быў удар, і што з боку Ізраіля ідзе удар у адказ. Вось ён пабачыў, што ўсё раптам можа змяніцца, пачнецца новая спіраль гвалту, і з яе ўжо выйсці будзе куды цяжэй. Ну, што мы маем зараз? Ізраіль кажа пра тое, што галоўныя мэты аперацыі выкананы, яны ў пэўным сэнсе гэта адпавядае рэчаіснасці. Я маю на ўвазе, калі паглядзець на патэнцыял, на ваенны патэнцыял Ірану, на балістычныя ракеты Ірану, ядерную зброю. Мы, канешне, да апошняга не ведаем, на якой ступені нанесена шкода іранскаму ядернаму праекту, ці ён увогуле знішчаны і фактычна спынены, як кажа Трамп, альбо адкінуты, прынамсі, далёка назад. Прынамсі, другое дакладна існуе. То бок у гэтым накірунку ёсць поспехі ў Ізраілю. Як я ўжо казаў, балістычныя ракеты знішчаны. Навукоўцы, якія займаліся ядзерным праектам, і шэраг важных вайсковых і ўвогуле важных фігураў гэтага рэжыма знішчана, то бок ён аслаблены. Так, гэта ўсё дасягнута. Тая мэта, якую ізраільскія кіраўнікі раз по раз прыгадывалі, змена ўлады ў Іране, яна не дасягнута, яна відавочна не дасягнута. Тут пытанне ў тым, ці можна было яе ўвогуле дасягнуць, дзякую з дапамогай вось такіх вось удараў з паветра. Тут хутчэй за ўсё быў разлік на то, што гэты рэжым у Іране пачне сыпацца, і разлік быў на пэўныя зрухі з боку іранскага насельніцтва. Гэтага на дадзены момант не адбылося, а значыцца, што і працягваць у прынцыпе проста бамбардзіроўкі дзеля бамбардзіровак вялікага сэнсу з боку Ізраіля ў гэтым няма, тым больш, што галоўны саюзнік Злучаныя Штаты жадаюць, каб гэта скончылася. Таму Ізраіль пайшоў на гэты крок. Ірану патрэбна перадышка. Ён не жадае весці вайну і далей весці вайну са Злучанымі Штатамі, а з другога боку бачыць, што ізраільскія ўдары вельмі моцна шкодзяць Ірану. Так што яны палічылі для сябе, напэўна, за лепшае на дадзены момант узяць гэтую перадышку. А далей усё будзем глядзець, як будуць ісці гэтыя перамовы. Ці ўсё ж такі ўсё скончыцца тым, што Іран увогуле адмовіцца ад ядзернага праекта альбо не. І зноў жа, пакуль усё вельмі не трывала. Калі гэтыя перамовы не будуць ісці так, як гэтага жадаюць Ізраіль і Злучаныя Штаты, ваенныя дзеянні могуць пачацца ізноў, і мы пабачым тады другую, трэцюю, чацвёртую, магчыма, серыі гэтай вайны. Так што яшчэ ўсё далёка не скончылася.
Вось гэтая эскалацыя, так, гэта, як Трамп кажа, 12-дзённая вайна паміж Ізраілем і Іранам. Наколькі яна пахіснула імідж Ірану як адной з самых магутных краін Блізкага ўсходу? Ну, зразумела, вельмі пахіснула, асабліва тое, што мы бачылі ў першыя дні. І на тое, як удала развівалася гэтая аперацыя, што рабілі ізраільскія самалёты ў іранскім паветры, тыя удары, якія там нанасіліся, тыя функцыянеры рэжыму, якія былі забіты. Ну, што мог супрацьпаставіць Іран Ізраілю ў гэтых умовах? Ну, тое, што яны робяць звычайна, біць ракетамі, прычым не гледзячы куды яны ідуць, тое што там іранская прапаганда казала, што яны б'юць па ваенным аб'ектам, ну гэта не адпавядае рэчаіснасці. Яны білі паўсюдна, куды яны маглі патрапіць. Мэта Ірана была ў тых умовах проста паказаць, што яны яшчэ існуюць, што яны яшчэ супраціўляюцца і што яны яшчэ ў стане нанесці шкоду Ізраілю. Вось гэта была і мэта іранскіх удараў. Больш не. А так, канешне, па прэстыжу Ісламскай рэспублікі нанесены вельмі моцны удар. Яе ваенны патэнцыял у значнай ступені знішчаны. Акрамя таго, тыя проксі, з якімі Іран працаваў, гэта і Хамас, Хізбалла, Хуці, яны сябе не прадэманстравалі лепшым чынам, яны не прыйшлі на дапамогу Ірану. Што тычыцца знешнепалітычна, тыя краіны, з якімі супрацоўнічаў Іран, яны таксама іранцам не дапамаглі. Гэта тычыцца і Китая, гэта тычыцца России. Ну, калі з боку России і Китая, прынамсі, была нейкая дыпламатычная дапамога, дык ад рэжыма Лукашэнкі не паступіла нават дыпламатычнай дапамогі. Гэта насамрэч уражлівае, што Александр Лукашенко за ўвесь перыяд гэтай вайны, якая, вось, магчыма, сёння і скончылася, кажу, магчыма, не знайшоў для сябе магчымасці нейкім чынам публічна пракаментировать гэтыя падзеі, не гледзячы на вось тое шчыльнае супрацоўніцтва з Ісламскай рэспублікай, якую беларускія ўлады падкрэслівалі. І гэта, канешне, беларускія ўлады гэта не галоўны партнёр для Ірана, але той, як адрэагавалі ў прынцыпе краіны, якія з Іранам супрацоўнічаюць, падрэманстравала знешнепалітычную ізаляцыю гэтага рэжыму. У любым выпадку гэты рэжым выходзіць з гэтай вайны больш слабым, з пашкоджанай рэпутацыяй. Ну, а які яго лёс? Паглядзім. Зараз пачнецца там сапраўды барацьба за існаванне, і тут перспектывы досыць змрочныя. І там будзе стаўка зброі зроблена на гвалт, там ужо ідзе поўным ходам паўсюдна пошук ізраільскіх шпіёнаў, агентаў, іншае, арышты, забойствы. На жаль, мяркую, што наступным часам гэта ўсё толькі, гэтыя працэсы ў Іране толькі ўзмацняцца. Но тым не менш, рэжым прадэманстраваў сваю слабасць, і гэта ўсё ж такі ў пэўным сэнсе такі пазітыўны сімвал, які дае надзею на тое, што і Іран таксама калісьці стане вольнай дзяржавай. То бок атрымліваецца, калі, напрыклад, мы ўлічым, што ўсё ж сёння вайна гэтая спыніцца, быць міратворцам на Блізкім Усходзе больш лёгка, чым ўсё ж быць міратворцам паміж Расіяй і Украінай. Я маю на ўвазе Трампа. Тут ёсць прынцыповая розніца, што тут і ў прынцыпе досыць парадаксальная пазіцыя Трампа. Ён імкнецца быць міратворцам з аднаго боку, з другого боку ён частка гэтай вайны. Так ці інакш гэта выглядае вельмі гратэсна, я б сказаў, калі Трамп з аднаго боку наносіць удары па Ірану, а потым па гэтым аб'ектам, вядомым аб'ектам, ядзерным аб'ектам у Іране, а з другого боку падкрэслівае, што мы тут адыгрываем ролю міратворца. І нават тыя заявы, якія Трамп робіць сёння, я нават з іх не выглядаю, на якім ён у баку, ці на іранскім, ці на ізраільскім. Ну, так склаліся абставіны, так склаліся падзеі, што насамрэч на Блізкім Усходзе ў даны канкрэтны момант выступаць у ролі міратворца было лягчэй. Але, ізноў жа, гісторыя это не скончана. Скончаны баявыя дзеянні.
Трамп пазбег галоўнага. Злучаныя Штаты не ўцягнуліся ў гэтую вайну. Чаго ён баяўся больш за ўсё, што іранскі адказ будзе такім, і такія магчымасці ў іранцаў ёсць. Яны просто не пайшлі на гэтае абвастрэнне. Яны маглі адказаць такім чынам, што ў Трампа просто не засталося б іншых магчымасцяў, каб весці гэтую вайну да змены рэжыму у Тегеране. Ну, паколькі такая магчымасць насамрэч была б, я думаю, калі б амерыканцы сапраўды больш актыўна ўцягнуліся ў гэтую вайну, дык іранскі рэжым палічыў для сябе лепшым. Ну, не будзем мы тут амерыканцаў правакаваць, можа быць толькі горш. Таму мы выйшлі на той узровень, на які мы зараз выйшлі. Но там паляпшэння стасункаў паміж Ізраілем і Іранам безумоўна не будзе. Ці пагадзіцца Іран адмовіцца ад свайго ядзернага праекта, альбо паставіць яго цалкам пад міжнародны кантроль, ды яшчэ пасля такой вайны, ну, можа, прапаганда можа распавядаць усё, што заўгодна людзям. Іранцы гэта бачылі. Яны бачылі гэтыя ізраільскія знішчальнікі ў іранскім небе, яны бачылі забойствы, якія праводзіў Масад на тэрыторыі Ірану, яны бачылі гэтую слабасць рэжыму. Ты можаш тут казаць усё, што заўгодна, падмануць людзей у такіх умовах наўпрост не атрымаецца. А калі яшчэ і справа скончыцца ў той ці іншай ступені капітуляцыі Іранам, а гэта значыць выкананнем патрабаванняў Трампа, ну тады для гэтага рэжыма сітуацыя толькі пагоршыцца. Прынамсі, у мяне яшчэ па-ранейшаму застаецца надзея, што гэты рэжым падчас вайны атрымаў такі ўдар, што ён не зможа існаваць у той форме, у якой ён быў да апошняга. Можа, ён не знікне, но можа, прынамсі, пачнецца нейкая трансфармацыя. Калі грамадства супраць цябе, а ты яшчэ і прайграў вайну фактычна, знаходзішся пад міжнародным ціскам, ну, у такіх умовах панаваць над грамадствам досыць цяжка. І на Блізкім Усходзе, у арабскім свеце такіх прыкладаў хапала, што дыктатарскія рэжымы, якія прайгравалі вайну, праз пэўны час спынялі сваё існаванне. Александр, на ваш погляд, ці Трамп-міратворац яшчэ мае надзеі вырашыць сітуацыю ва ўкраіне? Ці ён ужо адмовіўся ад гэтай ідэі? Думаю, што мае. Я думаю, што нават тое, што зараз адбылося з Іранам і Ізраілем, калі гэта ўсё паспяхова для Трампа скончыцца, гэта можа даць яму дадатковую матывацыю. Прынамсі, еўрапейскія партнёры будуць над гэтым вельмі актыўна працаваць. І вось зараз, сёння, заўтра, падчас вось гэтага саміта НАТО ў Газе, які адбываецца, яны будуць рабіць усё, каб падкрэсліць Трампу ягоную важнасць, знешнепалітычную ролю, іншае. І тут Трамп можа прыехаць у такім досыць добрым для пункта гледжання еўрапейцаў эмацыянальным стане, што можа тут і нешта атрымаецца. Так ці інакш, гэты саміт у Газе, ён цалкам рыхтуецца пад Трампа. Робіцца ўсё і так, як яму павінна падабацца. Там нейкага працяглага саміта не будзе. Перамовы будуць вельмі караценькія. Нават ключавы дакумент гэтага саміту, ён вельмі такі просты, там адна старонка. Там пра абарону, пра павелічэнне выдаткаў, так? Так. І зроблена гэта наўмысна, бо дакладна ведаюць, што Трамп не любіць працаваць з паперамі, што Трамп не любіць доўгія перамовы, так што ўвесь саміт зроблены такім чынам, каб Трампу спадабалася, каб Трамп і Злучаныя Штаты засталіся на чале НАТО. Ну і, канешне, ёсць спадзяванні ў еўрапейцаў, што можна будзе нейкім чынам паўплываць на пазіцыю Трампа ў дачыненні да Украіны. Нават не выключана, што будзе ў рэшце сустрэча паміж Трампам і Зеленскім у Газе. То бок магчымасці, канешне, ёсць, але ізноў жа сітуацыя ва ўкраіне куды больш складаная, чым сітуацыя ва Іране. Мы вось вернемся неўзабаве да гэтай сустрэчы ў Газе, так, але калі браць усё ж вайну ва ўкраіне, чым адметныя паводзіны пазіцыі Украіны і Расіі цяпер, так, вось калі гаворка пра перамовы не асабліва там ідзе?
Тут ситуация у прынцыпе яна досыць простая. Расійская Федэрацыя жадае працягваць гэтую вайну. Путін па-ранейшаму упэўнены у тым, што ён можа дасягнуць сваіх мэтаў ваеннымі сродкамі, і пра гэта яны кажуць досыць адкрыта. Тут толькі тыя, хто не чуюць гэтага, гэта не тыя людзі, гэта тыя людзі, якія не жадаюць гэтага пачуць. Расійская Федэрацыя у прынцыпе не хавае сваіх мэтаў, і Путін ужо досыць адкрыта кажа, што мэтай з'яўляецца паставіць пад кантроль усю Украіну. То бок Украіне навязваюцца умовы, якія яна прыняць не можа ў прынцыпе. І пазіцыя Украіны яна вельмі цяжкая. З аднаго боку няма некага выхаду на мірныя дамоўленасці, бо тое, што прапановвае Расія, гэта фактычна смерць для украінскай, гэта забойства, гэта знішчэнне украінскай дзяржавы. Гэта з аднаго боку. З другога боку, змагацца з расійскім наступам усё цяжэй і цяжэй. Расія перабудавала сваю эканоміку на ваенныя рэйкі, таму яны выпускаюць ўсё больш узбраення, дронаў і іншага, яны гэта выкарыстоўваюць. З другога боку, Украіне сёння цяжка разлічваць на сур'ёзную дапамогу з боку Злучаных Штатаў. Фактычна, калі пабачыць там розныя выказванні экспертаў, адносна блізкіх да адміністрацыі Трампа, альбо якія маюць кантакты з адміністрацыяй Трампа, так там фактычна ўсе кажуць, што верагоднасць таго, што Трамп будзе пастаўляць зброю Украіне, будзе падтрымліваць Украіну, ну не хаця б не ў такім памеры, як это рабіла адміністрацыя Байдена, але ўсё ж таки працягваць ваенную дапамогу шансы, мякка кажучы, невялікія. Тая опцыя, якая зараз абмяркоўваецца, гэта еўрапейцы, якія будуць купляць амерыканскую зброю, альбо Украіна сама, якая будзе купляць у амерыканцаў зброю і яе выкарыстоўваць. Ну, ці пойдзе Трамп на гэты варыянт, гэта яшчэ пытанне. Як бізнесмен хутчэй пойдзе, а калі ён все яшчэ жадае і марыць і мае спадзяванні на тое, што яму нейкім чынам атрымаецца дамовіцца з Пуціним, дык можа і адмовіцца. А калі не будзе амерыканскай ваеннай падтрымкі, гэта не фатальна. Я маю на ўвазе зброя. Вось калі не будзе інфармацыі, якую даюць амерыканцы, гэта будзе яшчэ больш цяжка. Без амерыканскай зброі гэта не фатальна. Гэта не значыць, што без амерыканскай зброі адразу Украіна вымушана будзе капітуліраваць. Не, хутчэй за ўсё не, прынамсі меркаванне ваенных экспертаў такое, што не, но цяжка ў Украіне будзе безумоўна. І сёння мы гэта таксама бачым. Украіна стрымлівае расійскі наступ, часткова нават паспяхова, але тытанічнымі намаганнямі. Тое, што робяць узброеныя сілы Украіны у дадзены момант, гэта проста неверагодна ў пэўнай ступені. Бо там ідзе такая навала і такая падрыхтаваная, ужо што вытрымаць яе сапраўды цяжка, а тым больш, калі ты не атрымліваеш той падтрымкі, на якую разлічваў. Давайте звернемся, Александр, до саммиту НАТО. Туды поехала Светлана Тихановская. Прычым для саммиту падрыхтаваны документ про Беларусь, так, дзе падкрэсліваецца тэрміновасць і важнасць пагрозаў бяспецы, звязаных з нашай краінай. Вось пытанне ад вожыка-патрыёта якраз. НАТО цяпер бачыць Беларусь як небяспеку, ці ўсё ж пасля візітаў дэлегацыі ЗША у нашу краіну як магчымасць? Я тут сапраўды рабіў бы розніцу паміж пазіцыяй НАТО і пазіцыяй Злучаных Штатаў на дадзены момант. Што тычыцца НАТО, еўрапейскія краіны, якія ўваходзяць у НАТО, пераважная большасць успрымаюць, канешне, Беларусь як частку расійскага ваеннага праекту, як расійскі рэсурс, які Расія выкарыстоўвае, і адпаведна, як тэрыторыю, як краіну, з тэрыторыі якой могуць быць дадатковыя пагрозы як для Украіны, так і непасрэдна да членаў альянса, менавіта Польшчы, Літвы і Латвіі.
Так што гэта вось такая пазіцыя, гэта пазіцыя НАТО. Што тычыцца Злучаных Штатаў, ну пакуль вельмі цяжка казаць там пра нейкую пазіцыю, бо амерыканцы ў сваіх выказваннях вядуць сябе вельмі стрымана. Калі мы паглядзім з амерыканскага пункта гледжання, тое, што там зараз было агучвалася, тут не бачна нейкіх, там бачны пэўны аптымізм пасля сустрэчы з Лукашэнкам, але там пра нейкія канкрэтныя вынікі гаворка пакуль не ідзе. Нармалізацыя адносінаў, пацяпленне і ўсё гэта мы гэта бачым ад беларускай дзяржавы, ад беларускага боку, ад тых, хто праводзілі гэтыя перамовы з амерыканцамі. Амерыканскі бок пакуль вельмі стрыманы. Але я ўпэўнены, што, канешне, генерал Келах падчас размовы з Лукашэнкам узгадваў гэтае пытанне. І адносна да Украіны быў я ўпэўнены, што ўздымалася і тэма вучэнняў 2025, і я ўпэўнены таксама, што Лукашенко, як заўжды, казаў, што нічога і ніхто там не пагражае, што ўсё будзе нармальна, што ўсё будзе спакойна, іншае. Ці ўпэўнены ў гэтым амерыканцы? Паглядзім. Пакуль пэўная дынаміка ў адносінах паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю сапраўды існуе. Былі сустрэчы, уровень сустрэчаў цяпер больш высокі, но пакуль пра нармалізацыю такую сапраўдную гаворка не ідзе. Мы не бачылі ніякіх сур'ёзных крокаў з амерыканскага боку. Сустрэчы так, але амерыканскага амбасадара ў Мінску па-ранейшаму няма. Санкцыі па-ранейшаму дзейнічаюць. Так што вось такіх канкрэтных крокаў пакуль няма. Я не выключаю, што гэтыя крокі адбудуцца. Рэжым Лукашэнкі вельмі зацікаўлены ў гэтым. Але тут трэба, мне падаецца, падкрэсліць адну вельмі важную рэч. Магчымасці нармалізацыі двухбаковых стасункаў паміж Мінскам і Вашынгтонам залежаць не выключна ад беларускага боку. Лукашенко, падаецца, робіць усё, што магчыма. Але для гэтага павінен быць і адпаведны знешнепалітычны кантэкст. Цяжка сябе ўявіць, што можа адбыцца нармалізацыя стасункаў паміж Мінскам і Вашынгтонам без адначасовай нармалізацыі стасункаў паміж Масквой і Вашынгтонам. То бок, хутчэй тое, што зараз робіць Лукашенко, гэта частка агульнага расійскага, беларускага альбо хутчэй расійскага плана па нармалізацыі стасункаў з сённяшняй амерыканскай адміністрацыі. Ну вось тое, што дыпламатычныя высілкі ЗША пакуль не наблізілі мір ва Украіне, так? Ці можна казаць, што яны наблізілі легітымнасць Лукашэнкі цяпер? Я думаю, што такімі катэгорыямі увогуле яны там не разважаюць. Тут ідзе абсалютны прагматызм з пункту гледжання амерыканцаў. Ці можа быць Лукашенко карысны падчас нейкіх перамоваў, дамоўленасцяў з Масквой альбо ў рамках мірнага працэсу вакол Украіны? Так, пэўная карысць ёсць. Гэта важная краіна ў гэтым кантэксце? Канешне, важная, бо яна мяжуе з Украінай, бо яна можа быць выкарыстана Расіяй для розных акцыяў, як супраць Украіны, так і супраць еўрапейскіх краінаў. Акрамя таго, Беларусь — гэта галоўны саюзнік Расіі, у прынцыпе. Беларусь сябруе з рэжымамі, з якімі у Злучаных Штатаў вельмі дрэнныя стасункі. Я маю на ўвазе тую ж Кубу. Я маю на ўвазе той жа Іран. Калі вось такая краіна хоча ісці на паляпшэнне стасункаў, ну чаму не выслухаць, не паглядзець, што там можна зрабіць. Но гэта, безумоўна, не прыярытэтны накірунак. І з боку амерыканцаў, напэўна, быў таксама пэўны тэст у персоне Келаха, бо Келах не займаўся ніколі беларускімі пытаннямі і займацца імі не будзе. Келах займаецца выключна украінскім напрамкам. І мы ведаем, што Келах фігура для расіянаў праблематычна. Яны лічаць яго праўкраінскім, ён ніколі не быў з візітамі ў Расіі, з ім там не размаўляюць альбо не жадаюць размаўляць. То бок для Келага самога прыехаць у Беларусь, гэта зрабіць крок на ўсход, пачуць прынамсі чалавека блізкага да расійскага кіраўніцтва, бо Келаг заўсёды падкрэслівае, што каб нечага дасягнуць, трэба размаўляць з абодвумі бакамі. То бок і з украінцамі, з якімі ён размаўляе, і ў гэтым выпадку з Лукашэнкам як фігурай
прарасійскай і блізкай да Расійскай Федэрацыі. А як вам версія, што візіт Келага гэта ў тым ліку спроба Злучаных Штатаў адцягнуць Беларусь ад уплыву Расіі і ЗША? Ці рэальна гэта? Ну, мне падаецца, што гэта гісторыя вось таго ж самага накірунку, як спробы адцягнуць Расію ад з-пад уплыва Китая. Калі ў Злучаных Штатаў і сапраўды ў сённяшняй адміністрацыі былі такія намаганні, ну я думаю, што яны ўжо зразумелі, што тут на гэтым напрамку нічога не атрымаецца. У сённяшніх умовах, калі я маю на ўвазе Расію і Китай, а калі вярнуцца да Беларусі, ну гэта было б сапраўды вельмі наіўна лічыць, што нейкім чынам можна выцягнуць Лукашэнку, перацягнуць Лукашэнку на свой бок. Весь вопыт стасункаў кажа супраць гэтага. Ну і акрамя таго, калі рэалістычна паглядзець на сітуацыю, дык залежнасць Беларусі і Лукашэнкі асабіста ад Китая і ад Расіі такая моцная, што яму і не дазволяць зрабіць гэтыя крокі. Да і не жадае ён гэтага ў рэшце рэшт. Ён хоча пашырыць сваё поле для манеўра. Ён хоча стасункаў са Злучанымі Штатамі, ён хоча выйсці з ізаляцыі. Яму гэта вельмі патрэбна, но гэта зусім не значыць, што ён там жадае парваць з Расіяй альбо парваць з Кітаем, перайсці на заходні бок. Ну, лічыць, што ён жадае гэта зрабіць, было б сапраўды ілюзій. Ён пачувае сябе у цесным саюзе з Расіяй і з арыентацыяй знешнепалітычнай на Кітай досыць утульнай. І Кітай і Расія яму куды больш зразумелыя, чым Еўропа і Злучаныя Штаты. І ў сэнсе каштоўнасці сённяшняй Расіі гэта лукашэнкаўскія каштоўнасці. Так што усе гэтыя надзеі, калі яны насамрэч ёсць, альбо былі, яны досыць марныя. Но гэта не значыць, што немагчыма там дасягнуць пункту гледжання амерыканцаў пэўных канструктыўных момантаў. Адносіны можна палепшыць. Гэта так. Пытанне ў тым, што гэта можа дасць сённяшняй амерыканскай адміністрацыі. Яны ж разважаюць выключна прагматычна. Там толькі прагматычная палітыка. Ці гэта можа даць нешта ў сэнсе супрацоўніцтва у эканамічнай галіне, у геастратэгічнай галіне? Калі да, ну чаму б не паразмаўляць нават з Лукашэнкам? На ваш погляд, ці сапраўды будуць у бліжэйшы час вызваленыя палітычныя вязні, усе палітвязні, як вось пра гэта распавядаў Сергей Ціхановскі на сваёй прэс-канферэнцыі, і як пра гэта, здаецца, пісалася там у лютым, так, у амерыканскіх выданнях пра вось гэтую дамову негалосную паміж ЗША і Беларусю? Лукашенко даў такі сігнал. Калі вызваляюць Ціхановскага, ну фактычна аднаго з галоўных, а можа бадай галоўнага ворага Лукашэнкі, прычым асабістага ворагу, калі ён гатовы пайсці на гэты крок, ну чаму не ў адносінах да астатніх палітвязняў? Тут пытанне для Лукашэнкі хутчэй у тым, а што я за гэта атрымаю? Што мне гатовыя будуць за гэта даць? У выпадку Ціхановскага я не выключаю, што Лукашенко ўвогуле нічога не атрымае, што гэта такая інвестыцыя. І Лукашенко тым самым паказвае, наколькі важныя для яго стасункі са Злучанымі Штатамі, што ён нават гатовы выпусціць Ціхановскага, каб гэтыя кантакты працягваліся. Я пагаджуся з Сергеем Ціхановскім, які лічаць, што прэзідэнт Трамп у стане дасягнуць вызвалення ўсіх палітычных палітвязняў альбо пераважнай большасці. Бо беларускі рэжым зацікаўлены, вельмі зацікаўлены ў стасунках са Злучанымі Штатамі. Калі Злучаныя Штаты паставяць сапраўды вось такую умову, ну Лукашенко хутчэй за ўсё, мне падаецца, пагадзіцца ў сённяшніх умовах. Тут пытанне хутчэй у тым, каб амерыканцы гэтую умову паставілі. І тут я вельмі стрыманы ў сваіх ацэнках таму, што гэтая адміністрацыя нідзе ў свеце не змагаецца за дэмакратычныя каштоўнасці, за вызваленне палітвязняў і іншае. І мне цяжка зразумець, чаму гэта павінна быць умовай для паляпшэння стасункаў з рэжымам Лукашэнкі. Я думаю, што амерыканцы проста для сябе пабачылі, што Лукашенко настолькі зацікаўлены
у паляпшэнні стасункаў, што гатовы рабіць нават прапановы. А што ён можа асабліва прапанаваць? Што ён можа даць гарантыі таго, што Расія не выкарыстае тэрыторыю Беларусі для нападу на краіны НАТО? Ну ён можа гэта сказаць, но хто будзе ўсур'ёз успрымаць гэтыя гарантыі для ад Лукашэнкі пасля таго, што мы ўсе бачылі ў 22 годзе? Што яшчэ ён можа прапанаваць? Асабліва нічога. Але вось палітвязні, я маю на ўвазе ў знешнепалітычным сэнсе, але палітвязні гэта ягоны рэсурс, і яго ён можа прапанаваць. І таму я думаю, амерыканцы гэтай магчымасцю скарысталіся. Я па шчырасці не думаю, што там хтосьці будзе ставіць вось сапраўды гэтае пытанне такім чынам: ты, Лукашенко, вызваляеш палітвязняў, а за гэта мы адмяняем санкцыі. Тут павінны быць з боку Лукашэнкі больш цікавыя прапановы. Але ў гэтым кантэксце, у гэтым кантэксце я лічу цалкам магчымым, што можна дасягнуць вызвалення палітвязняў. Все залежыць ад амерыканскага боку. Калі хтосьці зараз можа дамагчыся вызвалення беларускіх палітвязняў, дык гэта прэзідэнт Трамп. Узамен на што, Александр? А вось гэта пытанне, узамен на што? Тут Лукашенко, канешне, жадае, каб яму адмянілі санкцыі. Гэта важна. Каб сімвалічныя крокі былі зроблены, каб вярнуўся амбасадар, іншае. Тут пытанне хутчэй для амерыканцаў у тым: ну добра, можна вярнуць амбасадара, можна адмяніць санкцыі. Для Трампа гэта ўвогуле не праблема. Пытанне ў тым, а што амерыканцы за гэта атрымаюць? Беларускіх палітвязняў гэта добра, а што яшчэ? Ну мне проста цяжка ўявіць, што гэтая адміністрацыя будзе рабіць нейкія крокі толькі дзеля таго, каб вызваліць беларускіх палітвязняў. Ну добра, Трамп скарыстаўся гэтым кейсам Сергея Ціхановскага, ён выпусціў адпаведны твіт у сябе ў Truth Social, што вось дзякуючы прэзідэнту Трампу Сергей Ціхановскі, лідар беларускай апазіцыі, як падкрэслівалася ў артыкуле, які там Трамп выкарыстаў, што вось дзякуючы яму Ціхановскі апынуўся на волі. Для піяру гэта добрая гісторыя. Гэта прывабная гісторыя. Але ці гэта ўсё? Тут пытанне для мяне хутчэй у тым, што яшчэ можа прапанаваць, акрамя палітвязняў, рэжым Лукашэнкі. І тут для мяне пытанне адкрытае. Но ён, мне падаецца, настолькі залежным ад Расіі, што цяжка мне ўявіць, што тут асабліва можа прапанаваць, щоб сапраўды зацікавіла амерыканцаў. А на ваш погляд, ці не памыліўся рэжым, выпусціўшы Ціхановскага на волю? Мы гэта пабачым, канешне. Разлік, які быў з Ціхановскім, гэта паказаць амерыканцам, што вось мы настолькі гатовыя да супрацоўніцтва, што нават вызваляем нашага галоўнага ворага, но гэта толькі частка. Гледзячы на сённяшнюю беларускую дзяржаўную прапаганду, як яны гэта апісваюць, становіцца відавочна, што яны робяць разлік на канфлікты, на амбіцыі Ціхановскага, на тое, што там пачнуцца дадатковыя сваркі, канфлікты паміж офісам Святланы Ціхановскай і Сергеем Ціхановскім. То бок яны зыходзяць з таго, што з дапамогай вось гэтага кроку ім удасца, як бы гэта мовіць, гэта лепш сказаць, нанесці удар па беларускім дэмакратычным сілам. Пакуль гэта так не выглядае, бо ўсё ж такі Сергей Ціхановскі дэманструе пэўныя амбіцыі і лідарскія схільнасці, безумоўна, гэта ўсё прысутнічае, але прынамсі пакуль не выглядае так, што ён там хоча ўзяць усё, прыцягнуць на сябе, стаць галоўным чалавекам у дэмакратычных сілах. Вось усё тое, на што разлічвалі, што гэта будзе правакаваць канфлікты, спрэчкі, іншае, пакуль гэта так не выглядае. Але прайшло толькі некалькі дзён, якая будзе сітуацыя праз тыдзень, праз месяц, праз некалькі месяцаў, пытанне адкрыта. На ваш погляд, ці вярнула вызваленне Ціхановскага і прыезд Келага ў Мінск Беларусь у сусветную павестку, і як цяпер утрымаць гэта? На пэўны момант, канешне. То бок публікацыю ў сусветных СМІ было не шмат, але яны былі наконт вызвалення Ціхановскага. Гэтая тэма
прысутнічала, але знешнепалітычны фон зараз такі, што ўся беларуская праблематыка яна далёка на перыферыі. Вось ішла вайна на блізкім усходзе, што будзе далей там невядома. Зараз адбываецца саміт НАТО. Калі вайна на блізкім усходзе скончылася, вайна ва ўкраіне будзе больш і больш вяртацца на першы план. І ў такім кантэксце падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі, ну яны не прыцягваюць вялікай увагі. Канешне, можна ўздымаць і яшчэ ўздымаць беларускую тэму, хутчэй за ўсё гэта і будзе рабіцца. Я думаю, што Сергей Ціхановскі таксама будзе ў еўрапейскіх сталіцах, ён будзе сустракацца, ён будзе актыўна сябе паводзіць, нагадваць пра сябе і пра Беларусь, но вялікіх магчымасцяў я, на жаль, зараз вярнуць пытанне Беларусі у міжнародную павестку, ну я пакуль не бачу такіх магчымасцяў. Александр, і апошняе пытанне. Наш глядач Вожык Патрыёт пытаецца: розныя расійскія канспіролагі учора ў захлёб пісалі, што сёння паляцяць самалёты Белавія, і Літву прымусяць прапускаць калій. На каго разлічаныя такія месаджы? Ну і увогуле, ці магчыма гэта? Тут шмат што залежыць ад Злучаных Штатаў. Калі Злучаныя Штаты палічаць гэта патрэбным і будзе зроблена выснова, што гэтыя калійныя выгнаенні з Беларусі вельмі патрэбны Злучаным Штатам, што яны павінны выйсці і на міжнародны рынок, то такі ціск ён цалкам магчымы. Трамп, тут вось трэба падкрэсліць, Трамп яшчэ раз падкрэслівае сваімі паводзінамі. Няма сяброў, ёсць інтарэсы. Вось я яшчэ раз хацеў бы ў гэтым кантэксце узгадаць сённяшнія ягоныя заявы ў адносінах да Ізраіля. Вось колькі дзён таму як паплечнікі змагаліся разам. Злучаныя Штаты ўвайшлі ў гэтую вайну. Ізраіль гэта фактычна галоўны саюзнік са Злучаных Штатаў. І вось прайшло некалькі дзён, ізраільцяне зрабілі з пункта гледжання Трампа не тое, чаго ён жадае, і вось што мы бачым. Вельмі жорсткія заявы ў ізраільскі бок. Калі ізноў жа, так, Літва на дадзены момант гэта саюзнік Злучаных Штатаў, гэта партнёр па НАТО. І нават у кантэксце візіта Келага ж падкрэсліваў амерыканскі бок, наколькі важнай была роля Літвы, што Літва дапамагала арганізоўваць іншае. Калі будзе цікавасць у рэалізацыі нейкага эканамічнага праекту, пра гэта ўсё хутка забудуцца, і я б не выключаў нават такія фантастычныя варыянты. Мы жывем у такі час, што можа адбыцца ўсё, што заўгодна, і ў пазітыўным сэнсе, і ў негатыўным сэнсе. Но, канешне, гэтая версія, яна, мне падаецца, досыць канспіралагічнай, но, ізноў жа, выключаў, я б нават і такой варыянт не стаў бы сёння выключаць. Александр, ўсё ж, калі, напрыклад, еўрапейцы пойдуць насустрач Трампа, да, і адбудзецца вось гэтая ўся сітуацыя з пропускам беларускага калію, так, там вяртаюцца амбасадары ў Беларусь, менавіта вось праз гэтыя стасункі новыя, цёплыя паміж Беларусю і ЗША. То бок мы будзем мець нармалізацыю адносін, адпаведна, рэжым не панясе адказнасць за свае злачынствы, таму што ўсе пра гэта ўсё забудуць, што было і што адбываецца. Тут бы я ўсё ж таки тут адрозніваў у гэтым пытанні паміж амерыканцамі і еўрапейцамі. Трампа абсалютна і ягоную адміністрацыю абсалютна не цікавіць, які ў Беларусі рэжым, што там адбываецца. Ну і зноў жа, канешне, у пэўным сэнсе лепш, каб там былі нейкія крокі да нармалізацыі, каб там не хапалі людзей, каб там не было палітвязняў і іншае, бо ўсё ж такі ёсць прэса, якая будзе гэта пісаць і будзе падкрэсліваць: вось глядзіце, з якім рэжымам супрацоўнічаюць зараз Злучаныя Штаты. Трампу гэта непрыемна, безумоўна, гэта непрыемна. Гэта не тое, што яго гэта так ужо бянтэжыць, не, гэта яго, думаю, не бянтэжыць, але гэта непрыемна. То бок нейкія цывілізаваныя рысы ў сённяшнім беларускім рэжыме для супрацоўніцтва з пункту гледжання Трампа гэта было б добра. Калі ўвогуле, я маю ўвазе, калі я кажу Трамп, я маю на ўвазе, конечно, не Трампа асабіста, а адміністрацыю. Што тычыцца еўрапейцаў, гэта іншае пытанне.
Еўропа мяжуе з Беларусю, і ўсё ж такі еўразвяз там не толькі эканамічныя інтарэсы, гэта яшчэ і супольныя каштоўнасці, гэта пытанне каштоўнасцяў. Таму нейкае збліжэнне з рэжымам Лукашэнкі без сур'ёзных зменаў у Беларусі, гэта для еўразвяза ў сённяшнім выглядзе хутчэй і немагчыма. Ну канешне, гэта амерыканскія крокі, яны даюць пэўныя імпульсы. Калі бачаць, што вось можна размаўляць з Лукашэнкам і нават дасягаць пэўных вынікаў, што ён вызваляе людзей, ну гэтае пытанне ўзнікае ў Еўропе, можа сапраўды мае сэнс паспрабаваць у такім накірунку. Але ізноў жа гэта зусім не прыярытэт. Зараз Еўропе абсалютна не да Лукашэнкі. І Злучаным Штатам таксама не да Лукашэнкі. Так што пэўныя крокі у накірунку нармалізацыі стасункаў былі зроблены падчас гэтага візіту, але ізноў жа да нармалізацыі, як мне падаецца, яшчэ досыць далёка. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю, сябры, што госцем жывога эфіру Еўрарадыё стаў палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Нашы эфіры на сёння завершаныя. Я, Маша Калеснікава, з вамі развітваюся. Добрага вечара. Дзякуй яшчэ раз. Дзякуй.